Спадарыня Тацяна, вось гэтая перыферыйная вайна ці проксі-вайна, на якой, між іншым, забіта ўжо там больш за мільён людзей, ёсць такія ацэнкі. Ну, у выніку этой вайны тут і пазітыўныя моманты ёсць. Вот эта вось пуцінска ФСБшная сістэма, ёсць такія ацэнкі, можа ляснуць. Могуць яны дэстабілізавацца, могуць не дэстабілізавацца. Вот аналогію гістарычную спадар Андрэй праводзіў з крымскай вайной, але я думаю, што для нас это вялікі шанс. Гадоў 7 таму пра это падумаць мы не маглі, што можна будзе выйсці з расійскай арбіты, а зараз у Беларусі ёсць такі шанс. Але і Беларусь вельмі важная для Расіі. Ёсць уражанне, што проста казырная карта. Беларусь для Пуціна, які слабее на вачах, у тым ліку рэйтынгі ягоныя ўнутры краіны. Дык вось, Пуцін не злазіць з Лукашэнкі. Проста вот яны кожны дзень размаўляюць, і зараз зноў будзе асабістая сустрэча. Ну я не ведаю, так яны часта сустракаліся у 22-м годзе перад нападам на Кіеў, дарэчы. Ну, што расейцы хочуць ад Беларусі зараз? Што такое адбываецца? Ну, Лукашенко ж не проста ягоны там псіхатэрапеўт, так? Не проста там Пуцін без яго не можа, як без гэтага Григорія Распуціна, там як і Анастасія Фёдоровна. Што такое можа адбыцца? Я бы сказала, што гэта праверка на лаяльнасць, на тое, што Расія хоча, каб Беларусь была у іх сферы ўплыву. І таксама Мазепін, гэта тое, што вось паказаць, што вось эканоміка больш пад уладай расійскай зараз апынулася, і таксама нагадаць аб гэтым. Але тут галоўнае тое, што Расія не абавязкова, каб Беларусь проста была ўцягнута ў вайну супраць Украіны. Ім трэба, каб Беларусь сябе паводзіла як анексаваная вось краіна, не абавязкова ёй быць анексаванай фармальна. І таму яны вось гэта ўвесь час правяряюць, як дзе там хто стаіць, каб Лукашенко не выйшаў з гэтай сферы ўплыву, таму што мы ведаем, што Лукашенко любіць балансаваць, ён любіць як бы нейкую такую аўтаномную сваю ўладу мець, і я думаю, што вельмі шчаслівы, што кітайскія лідары прыязджаюць у Беларусь на столькі ж дзён, як і ў Расію. 3 дні ў Расіі, 3 дні ў Беларусі, а памеры краінаў розныя. І гэта як бы паказвае тое, што Беларусь для Кітая таксама важны плацдарм, важны калідор для эканамічных сувязяў. Это не значыць, што на Кітай будзе як бы абараняць Беларусь супраць Украіны, ці выцягне Беларусь з расійскай арбіты. Гэта не так, але гэта таксама не азначае, што Беларусь гэта не важна для Кітая таксама. Таму тут такое знаходзяцца пасярэдзіне Еўропы, як вы кажаце часта. Ну, Лукашенко ўвогуле такія статусныя сустрэчы такім бонзам выглядае, што проста можна яго пасылаць у Расію, ратаваць Расію, у якой, магчыма, наспявае бяда. Пуціна заменіць, у таго рэйтынгі падаюць, Лукашенко там папулярны ў гэтых вот на ўсходзе. Вось, я бы нічаму не здзівіўся. Дарэчы, спадар Андрэй, ну все-таки вот эта увага расейцаў да Лукашэнкі, вот просто это пасля гісторыі з Прыгожаным яны без яго не могуць, да, ратуй нас. Ён же тады рэальна дапамог нейтралізаваць гэтага Прыгожана. У чым тут справа? Я перажываю, таму што нядаўна былі вот эта карцінка, ядзернае вучэнне, да, што яны могуць утварыць? А яны ж могуць утварыць нечаканыя рэчы. Што яны тут у Беларусі збіраюцца арганізаваць, што вот это пастаянная з Лукашэнкам сустрэча? Ну не проста ж так это. Ну, па-першае, канструкцыя там беларуска-расійскіх адносінаў, яна там не змяняецца дзесяцігоддзямі там ужо. І паколькі гэта саюз аўтарытарных краінаў, то значная частка пытанняў яна вырашаецца на ўзроўні лідараў. Яны не могуць быць вырашаныя там на ўзроўні ўрадаў і так далее. Гэта таму вот правакуе шматлікая колькасць сустрэчаў. А сітуацыя крызісная, ўсё ж такі как бы вайна, дзе Беларусь з'яўляецца саўдзельнікам як ні круці гэтай вайны, і шмат праблемаў узнікаюць рознага характару, інакш як праз сустрэчы лідараў там не можа вырашацца. Таму яны сустракаюцца часта і будуць сустракацца часта. І няма тут ніякага парадоксу асаблівай там сітуацыі зараз, якая ўзнікае.
Акрамя таго, ну калі паглядзець вось на стратэгічную важнасць тут Беларусі, вось у чым Фельштынскі мае рацыю, што для Расіі важны кантроль над сваёй рэгіянальнай перыферыі, якую яна бачыць як сатэлітная, і дэмакратызацыя і большая незалежнасць гэтай, так бы мовіць, былой імперскай перыферыі, яна правакуе працэсы трансфармацыі самой імперскай прасторы Расіі. Вось гэта прадстаўляе угрозу. Таму там, калі сапраўды мы маем дэмакратызаваныя краіны Балты, Украіну, Малдову, Арменію, калі ў гэты працэс уключаюць такія краіны як Беларусь, Казахстан, адрываючыся ад уплыву Расіі, это можа выклікаць катастрафічныя наступствы для Расіі як імперыі, як вось гэтай неоімперыі, якую будуе Путін. І таму, ну, канешне, для Беларусь, для іх у гэтым сэнсе з'яўляецца важнай. Калі Беларусь будзе адарвана псіхалагічна, это будзе моцны удар для рускіх саміх па сабе, якія падтрымліваюць вось гэты імперскі сантымент. Калі ўжо і беларусы іх кінуць, да, это можа траўмаваць вось самаадчуванне этой вялікасці і выклікаць вось тую турбулентнасць, про якую шмат хто думае, якая ўжо можа быць, ну, выліцца у канструктыўную, не толькі ў негатыўныя рэчы, звязаныя з новай цэнтралізацыяй Расіі, але ў такія канструктыўныя рэчы пераўтварэння Расіі ўсё ж такі нарэшце у некую нармальную краіну, што можа прывесці да нейкага падзелу ці перагляду там федэрацыі і адносінаў таго, як паміж сабой адносяцца федэральныя рэгіёны. Але гэта, ну, такі магчымы сцэнар, але можа у гэтай сітуацыі занадта далёкі, каб пра яго разважаць сёння.